Жители города Залатурна, Швейцарии, бережно сохраняют дом, в котором провел последние годы самый известный сын Речи Посполитой Тадеуш Костюшка. Здесь же белорусское сообщество Швейцарии установило отлитый в Украине памятник в честь великого земляка. Тут, среди гор, закончилась слава героя, память о котором объединила несколько народов. А истоки этой славы начинались на покрытых снегами равнинах Беларуси, на окраинах Речи Посполитой. Нет единого мнения, где именно появился на свет Тадеуш Костюшка. Известно, что он был крещен в костеле местечка Косово, недалеко от бывшего имения Меречевщина, которым владел его отец Людвиг. В наше время усадьба была восстановлена, а рядом силами общественности поставлен памятник Тадеуша Костюшка авторства Геника Лойки. Среди исследователей биографии Костюшка все большую популярность приобретают малые Сихновичи, родовое имение Костюшка Сихновицких, известное с середины XV века. Это приблизительно в 130 километрах от Меречевщины. Предки Костюшка финансировали строительство церквей восточного обряда в Больших Сихновичах, в деревне Матеевичи и в Степанках. Удивительно, но все эти храмы сохранились до наших дней. В соседнем Сдитове находится старейшая церковь, в которой часто бывал отец Тадеуша Костюшка. В Малых Сихновичах можно побывать в местном музее. Здесь хранится чудом уцелевший памятник руководителю восстания народов Речи Посполитой, созданный в 1930-е годы художницей Бальбиной Свитыч-Видацкой. Именно отсюда начинал свой удивительный путь к знаниям юный Тадеуш Костюшка. На той момент у Речі Посполітій найлепші адукацію давали якраз монастські ордени піарів, єзуїтів, домініканів. Костюшка навучаўся хутчэй за ўсё дома спачатку. Ва ўзросце 9 гадоў пайшоў у піарскі калегіум у Лебешове. Гэта не ўзнікла на пустым месцы. Яна мела самыя прагрэсіўныя метады выкладання. Яны апярэджваюць нават езуітаў. Костюшка там набыў, здаецца, першыя здольнасці да інжынерыі вайсковай. Таму што менавіта там, у траўні месяцы, там май, травень, яны праводзілі трыангуляцыю, гэта значыцца тапаграфічныя з'ёмкі на месцы, рабілі замалёўкі. Там ён атрымаў пачаткі лаціны. Там, магчыма, ужо развіўся яго густ да яго улюбёнага героя антычнасці, Тимолеона. Класічна адукація піарів дала йому можливість читати на латині класичних авторів, у тим ліку Плутарха, з якого він брав приклади героїзму, мужності, громадянської відказності. По окончании коллегиума пиаров в Любашове в Украине Тадеуш Костюшка возвращается в родные Сихновичи и помогает овдовевшей матери по хозяйству. Спустя 5 лет, получив протекцию князей Чарторийских, Тадеуш Костюшка едет в Варшаву, чтобы продолжить обучение в Академии шляхетского корпуса кадетов. Калі быў заснаваны кадэцкі корпус у Варшаве, калі там вучыўся Костюшка, гэта была своеасаблівая эпоха. Гэта была эпоха асветніцтва, это быў такі істотны романтызм і вера в то, што можна змяніць свет да лепшае. І я наколькі я мяркую, Тадеуш Костюшка вельмі трапіў в гэты плынь і стаў адной з такіх культавых персон менавіта ў гэтай сферы. Што яны там вывучалі? Яны вывучалі інжынерную справу
і у тым ліку вайсковае будаўніцтва. І таму мы ведаем пра Касцюшку тое, што ён быў, напрыклад, мог узводзіць фартыфікацыі. Артылерыя гэта былі моцныя бакі вайсковай падрыхтоўкі Касцюшкі. Тое, што было ў такім дэфіцыце ў Рэчы Паспалітай тады. Імкненне да свабоды, вось што важнае пачарпнуў з гэтага, напэўна, яшчэ вельмі рана Касцюшка. І бескарыслівасць. То бок, непрыманне тыраніі, непрыманне прыгнёту, непрыманне несправядлівасці, а асабістыя якасці, якія ён вынес з сям'і, якія былі кантрапунктам, якія былі кантрастам па норавах сучаснасці. Гэта любоў да традыцыі, гэта чыстае сэрца, чыстыя рукі, нескарумпаванасць, любоў да айчыны. Tai yra Kosciuška, jeigu galvoti apie Kosciušką, vienas jo idealas didžiausias yra laisvė. Turint omeny visas grėsmės laisvę iškylančias pasaulyje įvairiausiais pavydalais, Kosciuška yra, sakytum, toks ženklas, ir kurį mūsų regiono tautoms ir valstybėms, kur irgi tas laisvės klausimas yra labai svarbus, jis yra tokia atsparinė figūra. После окончания кадетского корпуса в Варшаве Костюшка выезжает в Париж, где продолжает обучение в высшей школе изящных искусств. Эту возможность ему предоставили князь Адам Чарторийский и сам король Речи Посполитой Станислав Август Понятовский. Можна, у прынцыпе, пагадзіцца з тымі даследчыкамі, якія лічаць, што Касцюшка паехаў вучыцца ў Парыж мастацтвам толькі дзеля таго, каб прыкрыць сваю асноўную мэту. Гэта навучанне вайсковаму мастацтву. Яго побыт у Парыжы, яго жыццё ў Парыжы і навучанне там, яно дало плады тых здольнасцях, якія ён праявіў ужо ў Амерыцы і падчас змаганняў за свабоду ўжо пазней. Ён выдатна ведаў замежныя мовы, французскую, нямецкую, англійскую, чытаў модных у тыя часы філосафаў асветніцтва, Руссо, Монтескьё, і таксама пазычаў у іх вось гэтыя рэвалюцыйна-дэмакратычныя ідэалы, якімі ён кіраваўся ўсё жыццё. Тадеуш Касцюшка пасля свайго вяртання з навучання у Парыжы аказаўся на такой перыферыі, канешне, ўсіх гэтых грамадскіх справаў, усяго таго, што тады клакатала і бурліла. Ён аказаўся сваёй уласнай краіне непатрэбны. І гэта ў той час, калі адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай, калі ўжо было ясна, якія тэндэнцыі пануюць і што трэба ратаваць краіну. Гэта быў чалавек, якім не рухалі матэрыяльны інтарэс. Гэта быў у гэтым сэнсе чысты герой. І таму я думаю, што яго выезд, матывацыя выезду ў Амерыку, яна крыецца менавіта тут. Mes žinom, kad jis buvo prieš vergovę ir tikrai ėmėsi ir idėjiškai, bet kartu ėmėsi veiksmų labai realių savo lėšomis emancipuoti vergus ir juodaodžius. Jis buvo ir už jų lavinimą, ne šiaip už paleidimą, bet būtent už pilną integraciją į visuomenę. Taigi, atrodo, kad tai būtų 21 amžiaus antro dešimtmečio asmuo. Ir tuo būtent Kosciuška, sakant, jis neskendi kažkur istorijos sulkuose, jo nereikia aiškinti papildomai, kaip kurių didelių savo laiko veikėjų, bet jie jau tame kontekste tik tai suvokiami. Kosciuška suvokiamas ir mūsų kontekste. Збудаваная Касцюшкам фортыфікацыі падчас бітвы пры Саратозе. Бітва пад Саратогай была вельмі важная. І на поўначы амерыканскім паўстанцам рэвалюцыйным удалося нанесці брытанскім войскам рашучую паразу. І гэта якраз такі роля Касцюшкі была ў гэтым вельмі крытычна важна.
Нельга сказаць, што Тадэўш Касцюшка в плане фортыфікацыйнага будаўніцтва зрабіў нешта новае. Ён проста ўмеў рэалізаваць свае веды вельмі выдатна на мясцовасці. І вось той таленавіты вайсковец, хто ўмее гэтыя веды тэарэтычныя на практыцы рэалізаваць. Томас Джэферсон, Джордж Вашынгтон, вось тыя ключавыя постаці амерыканскай рэвалюцыі, яны высока цанілі Касцюшку за яго вайсковыя здольнасці. Не менш, напэўна, яны цанілі яго палітычныя і маральныя якасці. Маральныя якасці для айцоў-заснавальнікаў былі вельмі важныя. За выдающиеся заслуги генерал Тадеуш Костюшка был награжден самым высоким боевым орденом США – орденом Цинцинната. Орден символизировал собой доблесть, скромность и верность общественному долгу. Всеми этими качествами обладал Тадеуш Костюшка. Но по возвращении на родину боевому генералу в Речи Посполитой снова не нашлось места. Спустя только 5 лет он был назначен командиром бригады польской армии. Ён быў менавіта тым чалавекам і з тымі здольнасцямі, якія былі тады краіне Рэчы Паспалітай патрэбныя. Тадэуш Касцюшка быў не проста найлепей адукаваным у Парыжы, у Варшаве. Ён ужо быў загартаваным вайсковым. Галоўны багаж быў, безумоўна, вось гэты вопыт вайсковы, гэта раз. Ідэі, пачэрпнутыя ў Амерыцы, гэта два. Гэта тое, што потым адыграла важную ролю пазней у змаганні за свабоду, ось у паўстанні, якую узначаліў Касцюшку. Гэта было пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай. Менавіта тады, у 1794 годзе, 24 сакавіка лічыцца, што тут, на Кракаўскай рынкавай плошчы, пачалося паўстанне. Паўстанне, якое пазней будзе называцца паўстаннем Касцюшкі. У гэты дзень на гэтай рынкавай плошчы сустрэліся прадстаўнікі шляхты, мяшчан, а таксама сялянства. Сам Андрэй Тадэуш Банавентура Касцюшка прыбыў прыблізна ў гэтае месца і з шабляй у руцэ прыняў урачыстую прысягу. Абяцаў вернасць радзіме, а таксама народу, а таксама, што вызваліць краіну ад чужой акупацыі. Вось гэтая прамова паказала дэмакратычныя мэты паўстання. Яна была палымяная, адмаўленне прыгнёту. Гэта быў брэнд свабоды. Ён пайшоў насуперак самым моцным ворагам тагачаснай свабоды. Ir tai tikrai, aš manau, kad visos tautos, abiejų tautų respublikos, tikrai gali juo didžiuotis, nes jis, būdamas labai karštas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės patriotas, iš tikrųjų tarnavo valstybei, visai daugiatautiai, kaip tokiai. З гэтай эпохі вырастала у тым ліку беларуская самасвядомасць, і гэта таксама быў той падмурак, на якім фармавалася і беларуская дзяржаўнасць у тым ліку. Хоць пераход гэта быў складаным і поўным спярэчнасцей. І таму мусім успрымаць і Рэч Паспалітую, і Касцюшку як сваіх нашых беларускіх герояў. Боевой опыт и знания Тадеуша Костюшка производили неизгладимое впечатление на современников нашего земляка. И даже находясь в плену в Петропавловской крепости, он вызывал восхищение своими личными качествами. Новый российский император Павел I после беседы с Костюшко немедленно освободил его, снабдив всем необходимым для возвращения на родину. Еще несколько лет Тадеуш Костюшка прилагал усилия по восстановлению независимости Речи Посполитой, но время было упущено. Ён не пакінуў, скажем так, патомкаў, ён не меў дзяцей, але ёсць іншы спосаб перадаць свае гены, скажем так, наступнаму пакаленню. Гэта перадаць пэўныя ідэі, і гэта ідэі ён перадаў. Прабачце, без Касцюшкі не было б Гарыбальдзі, не было б Мадзіні, не было б лідараў 19 стагоддзя нашых.
не было б Траўгута і Каліноўскага. Які важны твор ён пакінуў? Ці могуць палякі дамагчыся незалежнасці? Чи могą Polacy wybić się na niepodległość 1800 года? I on zaklał programu, i on dał swoim suczasnikom zrozumieć, nie odczajwajcie się, jest будучыня. Зараз мы гэтую бітву не выйгралі, але ён даў зразумець, што гэта вайна і гэта толькі прайграная бітва. После смерти Тадеуша Костюшка его тело некоторое время находилось в склепе церкви Золотурна, но впоследствии было перенесено в Краков и погребено в королевской крипте святого Леонарда. Урна с сердцем Костюшки была помещена в королевском замке в Варшаве. Так закончился путь высокообразованного человека, полководца и славного героя нескольких народов.